Доброе утро, дорогие телезрители! Время встречать гостей. Сегодня у нас в студии Александр Горный, доцент Купаловского университета и кандидат исторических наук. Узнаем больше о сегодняшнем празднике. Доброе утро. Доброй раницы. Александр Сергеевич, пожалуйста, расскажите нам, что означает для Беларуси эта дата и почему именно 17 сентября выбрана? Ну, для беларусаў 17 верасня дата, мы ведаем, сёння мы адзначаем гэтую дату як дзень народнага адзінства, і сапраўды гэта дата адзінства, калі наш народ, беларускі народ, які быў падзелены каля 18 гадоў рыжскай мяжой, так званай рыжскай мяжой, быў падзелены на две часткі. Заходнія беларусы жылі ў складзе Польшы, польскай дзяржавы, а ўсходнія беларусы жылі ў складзе Савецкага Саюза. І вось гэтыя две часткі беларускага народа былі аб'яднаны. Працэс гэты пачаўся 17 верасня 1939 года, і таму ад гэтага і пачынаецца вось такі дзень народнага адзінства. Свята сапраўды вельмі важны і вельмі патрэбны для беларусаў. Как вы оцениваете историческое значение события 17 сентября 1939 года в контексте объединения белорусских земель? Ну, ведаеце, я думаю, это, на мой погляд, что без гэтай даты и без объединения белорусских земляў мы б не смогли стварыць паўнавартасную державу, мы б не смогли быть паўнавартасным народом, нацией. Мы бы были зараз у розных державных утварэннях. Одна частка беларусаў была бы у іншай державе, вялікая частка беларусаў. Заходняя Беларусь — это вельмі важная тэрыторыя у культурным, у палітычным аспекце. Ну, уявіце сабе, што менавіта на тэрыторыі заходняй Беларусі нарадзіліся той же Янка Купала, Якуб Колас. Менавіта на тэрыторыі заходняй Беларусі у нас знаходзяцца такія прыгожыя гарады, як Брэст, як Гродна, які сёння з'яўляюцца просто турыстычнай мекай Беларусі. Уявіце сабе, што гэтыя гарады яны былі бы не ў складзе Беларусі. Безумоўна, беларускі народ вельмі значна абяднеў. І абяднеў бы ад таго, што у нас не было б і Магілёва, Віцебска, Гомеля, гэтых гарадоў. Таму, на мой погляд, для нас, для беларусаў, гэта дата вельмі важна. Мы аб'ядналіся, і мы перасталі быць поделены на две части, мы стали единым народом. Я знаю, что учредили праздник, по-моему, только в 2021 году. Как вы думаете, почему именно тогда пришло осознание важности этого дня? Ну, я думаю, что, по-перше, мы, историки, які занимались гэтымі проблемами Заходней Беларуси, вывучали гэтую историю Заходней Беларуси, мы давно уже писали и казали, что для беларусаў вельмі важно стварыць такое свята, сапраўды свята нацыянальнага адзінства, калі б мы зразумелі, што мы адзіны народ, адзіная нацыя, і узгадвалі бы гэтыя гістарычныя падзеі. Таму я думаю, вось гэта разуменне таго, што нам трэба аб'ядноўвацца, нам трэба перастаць дзяліць адзін аднаго па розным прыкметам, а менавіта аб'ядноўвацца, і дала прычыну такую, да, прызначыць на дзяржаўным узроўні вось гэтае свята Дзень народнага адзінства. Какие мифы или недопонимания вокруг этой даты вы, как историк, могли бы опровергнуть? Ну, іх сапраўды вельмі шмат, і, напрыклад, нашы польскія калегі, гісторыкі, яны для іх гэта, безумоўна, не свята. Яны вельмі часта пішуць і кажуць, да, што гэта трагічная старонка гісторыі. Але мы тут павінны разглядаць беларускую гісторыю з нацыянальных пазіцый, з нашых беларускіх пазіцый. І, на мой погляд, все ж таки для беларусаў гэта вельмі важная дата. Мы сталі фактычна нацыяй, аб'яднанай нацыяй. І многія беларускія гісторыкі, дарэчы, розных палітычных густаў за мной бы пагадзіліся і сцвярджаюць, што сапраўды дата 17 верасня – гэта важная дата беларускага календара. Я думаю, этот праздник, он будет с каждым годом все больше расширяться и расширяться. Что бы вы хотели бы предложить? Мне здаецца, што ў гэты дзень все ж таки, да, сапраўды гэта свята, гэта дзень народнага адзінства, але мне здаецца, што і паралельна з гэтым трэба прапанаваць, да, все ж таки узгадваць тых людзей, якія набліжалі гэты дзень. Людзей, якія працавалі ў розных беларускіх арганізацый на тэрыторыі Заходняй Беларусі, былі ахвярамі польскіх палітычных рэпрэсій, сядзелі ў польскіх турмах, і мы павінны зараз узгадваць пра гэтых людзей, шукаць іх пахаванні, дзе яны пахаваны, ладзіць розныя мерапрыемствы памятныя ў гонар гэтых людзей. Гэта вельмі шмат сапраўдных беларускіх патрыётаў, якія набліжалі вось гэты дзень адзінства,
дзяцінства, а можа нехта не дажыў да гэтага дня, і мы павінны пра них узгадваць. Какие события или традиции вот чаще всего празднуют, проводят в этот день? Ну, безумоўна, гэта розныя марафоны адзінства, розныя дыялогавыя пляцоўкі, у якіх мы падкрэсліваем значэнне гэтага свята. Гэта і агульнарэспубліканскія, і гарадскія мерапрыемствы. Вось. І не толькі, дарэчы, у заходняй часткі тэрыторыі Беларусі, гэта свята сапраўды стала такім рэспубліканскім святам, і гэта вельмі важна для многіх-многіх беларусаў. Как вы связываете идеи единства и национальной идентичности с современными вызовами, с которыми сталкивается наша Беларусь? Ну, сапраўды, для беларусаў заўсёды вельмі важна было заставацца адзінымі, і для беларусаў вельмі важна захоўваць было нашу нацыянальную ідэю. А ў чым наша нацыянальная ідэя? Янка Купала ўжо даўно яе прапанаваў: людзьмі звацца. Нам нічога не трэба, мы не хочам нейкіх канфліктаў, проста заставацца вось на гэтым кавалку зямлі і вот гэтымі звацца людзьмі, пра якія пісаў Янка Купала. Таму, напэўна, вось гэта ідэя адзінства, быць людзьмі гэтымі адзінымі, аб'яднанымі, яна вот чырвонай такой ніткай ідзе і на сённяшні час і паказвае нам, што быць адзінымі вельмі важна, каб захаваць нашу дзяржаўнасць і наш народ. Беларусы знаходзяцца вось на такім памежжы, да, памежжы сутыкнення цывілізацый захаду і сходу. Вельмі важна захаваць наш гэты беларускі дом. Какие бы вы советы дали молодому поколению, чтобы они лучше понимали и ценили значение данного праздника? Вывучаць гісторыю, даведвацца вельмі шмат пра гістарычнае значэнне гэтай даты, даведвацца пра тых людзей, якія гэты дзень набліжалі, чытаць беларускую літаратуру, там вельмі шмат напісана пра гэтыя падзеі, той жа Максім Танк, Міхась Машара, Міхась Васілёк, людзі, якія звязаны у тым ліку з горадам Гродна. Таму вось паглыбляцца ў гэта і больш пашыраць для сябе вось гэты такі бэкграунд падзей 17 вересня. Спасибо вам большое за такую интересную беседу. Я думаю, поздравить с праздником и вас, и, в принципе, всех жителей нашей страны. Мы напоминаем, что у нас в студии был Александр Горный. Не переключайтесь. А если и вы хотите стать гостем нашей студии или героем нашей программы, тогда звоните по номеру 62 64 50.